Снежань 2027 года. Столица Літвы Вільня у цемры і холадзе. Усяго за 30 кіламетраў ад беларускай мяжы. Гул у небе. Сотні дронаў камікадзе метадычна ператвараюць літоўскую інфраструктуру ў руіны. Урад знішчаны, НАТО паралізаваная спрэчкамі, ключ падзення 3 балтыйскіх дзяржаваў пад назвай «Зімовая навальніца» ў геаграфіі. Без тэрыторыі Беларусі гэты сцэнар проста немагчымы. Менавіта наша земля становіцца тым авіяносцам, з якога наносіцца смяротны удар. Такі сцэнар падрыхтавала Балтыйская абаронная ініцыятыва. У эфіры «Прасвет», з вами Сергей Пеляса, а са мной у студыі мой калега, вайсковы аналітык Дмітрий Міцкевич, і мы са Змітром абмяркуем сёння, разберем гэты кашмарны прагноз па пунктах, дзе тут ваенная холодная логіка, дзе тут нагнетанне, запалохванне, і чаму лёс Балтыі сёння наўпрост залежыць ад таго, што адбываецца ў Беларусі. Зміцер, першае пытанне. Гэты сцэнар немагчымы без свабоднага карыстання расейцамі тэрыторыі Беларусі, так? Ці Кремль, расійскае войска, можа без перашкоду выкарыстоўваць Рэспубліку Беларусь? Ці ёсць нейкія абмежаванні? На дадзены момант яны абсалютна свабодна могуць карыстацца тэрыторыяй Рэспублікі Беларусь, пры тым, што той сцэнар гібрыдны, які маецца на ўвазе літоўскай абароннай, балтыйскай абароннай ініцыятывай, якраз такі не прадугледжвае таго, што ў Беларусі ў гэты час будуць альбо нейкія там беспарадкі ці яшчэ штосьці. І гэта якраз тое, на што расейцы падобна таксама разлічваюць. Не задзейнічаць непасрэдна войскі рэжыму Лукашэнкі ў правядзенні нейкіх аперацый, выкарыстоўваць тэрыторыю Беларусі як лагістычную базу, як той самы авіяносец, ну і таксама карыстацца падтрымкай гэтых войскаў Лукашэнкі, напрыклад, у далейшым в нейкіх паліцэйскіх аперацыях. Але непасрэдна іх не задзейнічаць дзеля таго, каб дэстабілізацыю ўнутры Беларусі не выклікаць і не задзейнічаць даданых сродкаў для гашэння гэтай дэстабілізацыі, там, для зноў чарговай хвалі рэпрэсій супраць беларусаў і гэтак далей. Ім патрэбна, каб было максімальна ціха дзеля таго, каб гэтую аперацыю праводзіць. Ну і падобна, вось гэта галоўная задача Лукашэнкі, якая перад ім пастаўлена, каб было максімальна ціха, максімальна спакойна. Зачышчаная тэрыторыя. Зачышчаная тэрыторыя. Дарагія гледачы, каб вы зразумелі, што гэты сцэнар не нашая фантазія, са Змітром не выдумка, калі ласка, впішыце в пошукавіку Baltic Defense Initiative, і там на галоўнай старонцы вы адразу убачыце гэты сцэнар і можаце яго самастойна прааналізаваць, праверыць. А мы са Змітром падрыхтавалі цытату, якая тлумачыць, якім чынам гэта агрэсія, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі, можа адбывацца, і гэта даволі небанальны сцэнар. Зміцер. Так, на пачатку гаворыцца аб тым, што будуць знішчаныя радарныя установкі ў Літве, якія проста, значыць, зробяць гэта немагчымым працу літоўскай сістэмы супрацьпаветранай абароны. Так, і таму расійскія дроны, расійскія ракеты змогуць свабодна дзейнічаць на тэрыторыі Літвы. І вось якім чынам будзе выглядаць, паводле аўтараў сцэнару, развал літоўскай дзяржавы ўвогуле. Як яны гэта падаюць, давайце паглядзім, які сцэнар, прытым на базе літоўскіх заканадаўчых актаў, на базе ўвогуле літоўскіх дакументаў, там распісаны. Удары кінжалам па сейме падчас пленарнага пасяджэння ў рамках зімовага абмеркавання бюджэту і адначасова па прэзідэнцкім палацы, міністэрстве абароны і генеральным штабе. Кожная мэта паражаецца 3-5 ракетамі для гарантаванага знішчэння. Зала сейма цалкам знішчаецца разам з усім парламентам унутры, уключна са спікерам. Адначасова знішчаецца рэзідэнцыя прэзідэнта. Гэта выклікае канстытуцыйную чорную дзірку. Паводле артыкулу 89 Канстытуцыі Літвы, калі прэзідэнт гіне, улада пераходзіць да спікера сейма. Калі спікер таксама мёртвы, апошні абзац артыкулу 89 сцвярджае: паўнамоцтвы прэзідэнта рэспублікі не могуць ажыццяўляцца ў іншых выпадках або іншымі асобамі ці установамі. Няма другой асобы ў чарзе. Ніхто не можа законна дзейнічаць як вярхоўны галоўнакамандуючы. Артыкул 142 дае сейму незалежныя паўнамоцтвы ўводзіць ваеннае становішча і выкарыстоўваць узброеныя сілы. Але сейм разбураны. Нешматлікія выжылыя дэпутаты сутыкаюцца з крызісам кворуму. Рэгламент сейма патрабуе прысутнасці
прысутнасці як мінімум паловы ўсіх дэпутатаў для правядзення пасяджэння. А для прыняцця канстытуцыйных законаў, якія могуць спатрэбіцца для ўвядзення ваеннага становішча, патрэбна больш за палову ўсіх дэпутатаў паводле артыкулу 69.3. Прэм'ер-міністр можа падтрымліваць працу ўрада паводле артыкулу 94, але не мае ніякіх канстытуцыйных паўнамоцтваў над узброенымі сіламі. Літва не мае ні вярхоўнага галоўнакамандуючага, ні функцыянуючага заканадаўчага органа. Увесь ланцужок камандавання Літвы, палітычны і ваенны, спыняе сваё існаванне за 2 хвіліны. Так, Дмитрий, ну, ключовий момент у географії, як я вже казав у анонсі. Давайте выведем мапу, поглядим, наколькі близко, нагадаем докладнее, наколькі близко от Вільні до межи з Республікою Беларусь. Калі хтосьці бываў у Вільні, либо жыве там, то ведае, што, напрыклад, калі падняцца на тэлевізійную вежу, то з яе бачна нават сіласы беларускай АЭС па беларускім баку. Так, то бок, калі прыглядзецца да мапы, так, давайте покажем яе, поглядим, наколькі гэта близко. Вось, глядите, да? Это некалькі десяткаў кіламетраў. Дмитрий, для такой операции, так, з нанесеннем удараў з тэрыторыі Беларусі дронамі, а таксама гіпергукавымі ракетамі, што азначае вось гэтая блізкасць? Тут важна, што час падлёту вельмі кароткі. Увогуле, зноў жа, мы бачым, што расейцы хочуць зрабіць такі сцэнар максімальна хуткім, каб ніхто проста не паспеў падрыхтавацца. Аўтары сцэнару, канешне, пішуць, што там сістэматычна, практычна на працягу 90 дзён будзе адбывацца разбурэнне літоўскай інфраструктуры, будзе адбывацца бамбёжка. Увогуле, ні адзін расійскі жаўнер не перакрочыць увогуле мяжу літоўскую. Это нешта новенькае. Так, што вот, маўляў, яны толькі пры дапамозе такіх сродкаў будуць знішчаць метадычна літоўскую інфраструктуру, прытым всю і энергетычную, для таго, каб увогуле не дазволіць нейкім чынам супрацьстаяць гэтай расійскай агрэсіі. Што важна, таксама, пры такім сцэнары зразумела, адбываецца гуманітарная катастрофа. Вялікія плыні міграцыі. Гаворка ідзе пра зіму. Так, і вялікія плыні міграцыі. Гэта выклікае крызіс в суседніх краінах таксама. Што рабіць з вялікай колькасцю гэтых людзей? Такім жа чынам перашкаджаецца праца дзяржаўных інстытутаў у суседніх краінах, зменшаецца хуткасць прыняцця рашэнняў. Дмитрий, але уявім сабе нават, што па нешматлікіх дарогах на вось гэтым сувальскім калідоры, на гэтым перашэйку паміж Калінінградскай вобласцю, Каралевецкай вобласцю і Рэспублікай Беларусь з Літвы накіруецца нават некалькі тысяч машын, так? Ці зможа польскае войска ці амерыканскае з тэрыторыі Польшы наземным шляхам быць перакінутае ў Літву? Цяжка сабе гэта уявіць. То есть могуць папросту выклікаць блакаду гэтых дарог. Так, банальна лагістычныя рэчы такія, таму што все будзе забітае абсалютна, паколькі будзе вялікая плынь уцекачоў, вялікая плынь людзей. І зразумела, што в такіх умовах, калі цалкам абрубаюцца камунікацыі, увогуле будзе вельмі складана штосьці каардынаваць, таму што таксама гэты сцэнар закладае тое, што расейцы нібыта адключаць любыя магчымасці перадачы інфармацыі, то бок не будзе інтэрнэту, не будзе ніякай нармальнай сувязі. Гэта ўжо выкліча вялікія праблемы. Калі мы кажам пра знішчэнне магчымасці хуткага прыняцця рашэнняў, то таксама і мне здаецца, што вось гэтае зацягванне на 90 дзён гэтага канфлікту сэнсу не мае. То, што хутчэй расейцы будуць дзейнічаць вельмі хутка. І гэтыя ультыматумы, якія ў сцэнары прапісаныя, таксама будуць вельмі хутка выстаўлены. Таму што, глядзі, здаецца ж, якраз в гэтым і логіка. Максімальна хутка выкарыстаць сваю перавагу. Ну, а за 90 дзён все ж такі НАТО можа разварушыцца, канешне. Ну, прынамсі, сілы хуткага рэагавання НАТО, якія складаюць даволі вялікую групу войск, увесь час знаходзіцца частка сілаў под ружом, так бы мовіць, яны могуць быць мабілізаваныя. Але загвоздка вся ў тым, што няма наземнага ўварвання. То бок якому-небудзь дэсантнікам французскім няма на што рэагаваць. Што з таго, што іх перакінуць? Патрэбная СПА. Дмитрий, ведаеш што? Вось мне падаецца, што гэты сцэнар крыху навеяны тым, што мы назіраем цяпер у вайне Ізраілю і ЗША супраць Ірану. Гэта менавіта яно і ёсць. Выключна паветраная аперацыя, амаль без жаўнераў на зямлі, без foot on the ground, да, толькі нейкія невялікія спецаперацыі, і гэта не спрацавала. Ну, ясна, у Ірана маштаб крыху іншы. Дмитрий, ідзем далей з гэтым, так? Мы зараз пачнем ўжо ўсё больш крытычна да гэтага сцэнару падыходзіць. Вось у сцэнары апісваецца такая поўная свабода як бы дзеянняў расейцаў у паветры, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі, так? Запускаюць ракеты, разгортваюць радыёэлектронную барацьбу, летяць
дроны тысячамі. Прычым роля Беларусі у гэтым сцэнары не ўзгадваецца, хаця назва нашай дзяржавы некалькі разоў узгадваецца у кантэксце таго, што яна дазваляе скараціць падлёт ракет да 2-3 хвілінаў. Так? Ці не здаецца табе, што вось аўтары гэтага сцэнару, яны пахавалі Беларусь практычна як суверэнную дзяржаву? І ці гэта апраўдана? Мне здаецца, яны проста цвяроза ацэньваюць сітуацыю, што тут зноў жа, калі Лукашенко выконвае сваю мэту па уціхамірванні і застрашэнні беларускага насельніцтва, па ўвогуле гэтым масавым тэроры, які мы зараз, в прынцыпе, бачым на тэрыторыі Беларусі, то тут не застаецца ніякага поля для манёвра. Ну і расейцы робяць тое, што яны хочуць рабіць. Канешне, Лукашенко будзе па максімуму спрабаваць даказаць, што ён тут ні пры чым. Але калі яму зробяць прапанову, ад якой немагчыма адмовіцца, а мы ведаем, што расейцы такім сваім саюзнічкам, як ён, такія прапановы рабіць умеюць. Гісторыя... Зрэшты, гэта было ў 22-м годзе. Так, такая сітуацыя. Абсалютна. І таму тут ніякага поля для манёвра няма. З другога боку, тут вось яшчэ якая цікавая гісторыя, што калі мы кажам аб тым, што расейцы будуць пачынаць такую атаку, і, канешне, нібыта, вось таксама ёсць фраза ў гэтым дакладзе, як выснова. Ні ў каго няма магчымасцяў абараніць краіны Балтыі ад гэтага тыпу атак. Але, калі мы былі на Варшаўскім форуме бяспекі, там таксама прагучала вельмі важная фраза, што, умоўна кажучы, возьмем старажытную сітуацыю, калі ў вас страляе лучнік, якім чынам вы будзеце абараняцца? Вам трэба толькі закрывацца шчытом? Альбо вам трэба знішчыць самога лучніка. І тут гэта тая самая гісторыя. Падчас ваеннага часу і законаў ваеннага часу ніхто не будзе думаць аб тым, што трэба нейкім чынам абараняць неба. Не, будуць прыменены асіметрычныя сродкі. Зразумела. І мы вось даходзім з табой да таго моманту, да тых двух пунктаў, якія аўтары гэтага рапарту яны падаюць такім чынам. Так? Што гаворка ідзе пра дзеянне расейцаў у сітуацыі, калі, па-першае, Францыя, як галоўная кантынентальная дзяржава у Еўропе, вайсковая, і адзіная ядравая дзяржава, акрамя Вялікай Брытаніі, якая ўсё-такі больш залежна ад ЗША, Францыя самастойна прымае рашэнне пра прымяненне сваёй зброі. Эмануэль Макрон не раз рабіў шмат значныя заявы, якія блытаць расейцаў могуць. Яны азначаюць, што Францыя пакрывае сваім ядравым парасонам усходні фланг, у тым ліку дзяржавы Балтыі. Але ў Францыі можа памяняцца ўрад, гэта раз, і у НАТО можа быць пэўная блытаніна, бюракратычныя працэдуры. І вось гэты момант змены ўраду, калі Францыя не зможа пакрыць сваім парасонам ядравым Літву, вось яны гэта выкарыстаюць. Так? Вось ці гэта не занадта далеко ідучы сцэнар, так? Не до конца, які адлюстроўваецца в рэальнасці. Зразумела то, што расейцы плануюць доўгатэрмінова. Зразумела то, што яны бачаць, што в Европе будзе змяняцца палітыка, падобна, будзе нейкі адхіл ад такога, актыўнага, можа быць, задзейнічання сваіх сілаў за мяжой у некаторых краінаў, можа быць. Яны ва ўсякім выпадку на гэта працуюць. Гэта іхная логіка. Расейцы хочуць, каб Еўропа дэзінтэгравалася, каб не было адзінства, што дазволіць ім паасобку кожную краіну з'ядаць. То бок гэта іхная логіка. Але, як мы бачым, не заўжды іхная логіка працуе. І таму, мне здаецца, тут можа быць якраз такі правал. І якраз менавіта асіметрычны адказ на дзеянні Расіі, таму што я асабіста чуў польскага генерала Вішнеўскага, камандуючага польскіх паветраных сілаў, які сказаў, што, слухайце, ва ўмовах вайны, калі расейцы будуць атакаваць дронамі, то мы не будзем абараняцца ад дронаў, мы проста знішчым ім всю тылавую інфраструктуру, мы іх проста разбамбім. І логіка такая, што іх проста трэба разбамбіць менавіта тылавую інфраструктуру. Што канкрэтна? Давай паразмаўляем, што канкрэтна можа быць, так? Бо апошнімі месяцамі я шмат разоў бачыў у польскай медыасферы каментары вайскоўцаў, былых вайскоўцаў, ваенных экспертаў пра тое, што ў выпадку такога сцэнара, падобнага сцэнара, НАТО знішчае Калінінград. Гаворка ідзе пра ваенную інфраструктуру, то бок базы Балтыйскага флоту, расійскай ваеннай базы в Калінінградзе. Але калі мы уявім сабе, што атака ідзе ў тым ліку з выкарыстаннем тэрыторыі Беларусі, то на прыцэле будуць аб'екты вайсковыя у Беларусі. А паколькі расійскіх аб'ектаў досыць мала ў Беларусі ёсць, то што здарыцца?
беларускія военные аб'екты могуць быць на прыцэле, бо яны будуць выкарыстоўвацца расійскай военной машинай. Гэта рэалістычны сцэнар ці не? Я думаю, што гэта максімальна рэалістычны сцэнар. Мне здаецца, што нават, скажем так, знакі войскаў рэжыму Лукашэнкі могуць быць выкарыстаны Расійскай Федэрацыяй дзеля маскавання і дзеля таго, каб запаволіць прыняцце рашэнняў з боку НАТО. Маўляў, ну это ж не расейцы атакуюць. Гэта ж войскі Лукашэнкі атакуюць. Гэта вот ён нібыта нешта робіць. І каб гэта проста іхняя задача галоўная внесці нейкую сумяціцу, каб не было яснасці. Так, яшчэ важны момант. Я вось асабіста записываў некалі інтэрв'ю з адным вельмі крутым канадскім вайсковым аналітыкам, які спецыялізуецца на сцэнарах выкарыстання ядравай зброі і як НАТО можа адказваць на гэтыя сцэнары, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі. Ён мне вельмі доўга тлумачыў, як гэта можа выглядаць. Калі каротка казаць, то НАТО значна прасцей і бяспечней адказаць на расійскую агрэсію супраць Літвы, напрыклад, ударам не па тэрыторыі Расіі, а па тэрыторыі Беларусі. Бо з'яўляецца пэўная стратэгічная як бы неяснасць. Канешне, па ўсіх дамовах, узгадненнях і так далей расейцы маюць абараняць Беларусь. Але як это будзе на практыцы, ніхто гэтага не ведае, бо ніхто гэтага ніколі не правяряў, так? Абсалютна. І яшчэ адна рэч, якую таксама варта прагаварыць падчас абмеркавання такіх сцэнароў, канешне, на што расейцы разлічваюць. Таксама нібыта вот пачынаецца такі гібрыдны сцэнар, пачынаюцца атакі, і зразумела то, што хоць тут мы ўжо казалі пра гэта 90 дзён, мы бачым, што гэта ультыматум Літве, увогуле балтыйскім краінам пра тое, што там гаворыцца, маўляў, Літва мусіць стаць прыкладам для ўсіх іншых балтыйскіх краінаў, мусіць быць высунуты хутчэй. І ва ўмовах, калі знішчаны ўрад, калі няма каму прыняць хутка рашэнне, то, канешне ж, мусіць хтосьці намалявацца. Мусяць быць нейкія мясцовыя палітыкі, нейкая мясцовая агентура, якая тут жа пойдзе на сцэнар капітуляцыі і замірэння. Маўляў, спадарства, мы бачым, што нам трэба тэрмінова дамаўляцца дзеля таго, каб не страціць незалежнасць, не страціць цалкам всю інфраструктуру. Не згінулі людзі перадусім. Да, то бок яны будуць вось на такія гэтай нібыта мірныя ініцыятывы ісці. Давай пакажам прыклад такога палітыка. Мы падрыхтавалі прыклад такога персанажа. Гэта Алексей Ростікаў, які намаляваўся ў Беларусі. Гэта экс-дэпутат латвійскага сейма і лідар партыі стабільнасці. Пасля ўцёкаў у Беларусі ён пераўтварыўся ў ключавую фігуру для стварэння небяспечнага прэцэдэнту. Яго заявы аб гэтак званых рэпрэсіях супраць рускамоўных у Латвіі актыўна выкарыстоўваюцца для магчымага фармавання падмурка пад неабходнасць вайсковай абароны рускамоўнага насельніцтва Балты. Давайте паслухаем ягоную заяву. Нужно понимать, насколько тяжелая сегодня ситуация в Латвии уже многолетне продолжается по отношению к русским и к русскоговорящим. Да? То есть у нас это все просто вышло на какой-то определенный уровень, когда детям на переменах между собой запрещают говорить по-русски. Для этого специально принимают закон, запрещающий, то есть вдумайтесь. В детских садах детишки, которые маленькие пришли, пока еще с трудом знают свой родной язык, там пару слов, но уже что-то понимают, уже в школе, уже в детском саду им запрещают между собой общаться на своем родном русском языке. Это, скажем, такие, вопиющие моменты. Это мы уже не говорим про обслуживание в публичных местах, про обслуживание в медицине, когда людям отказывают, потому что они или недостаточно хорошо говорят по-латышски, или, к сожалению, в силу своего возраста его просто не знают. И эта ситуация, она накаляется, и наша внутреннее состояние, когда ты живешь, мне 40 лет, да, когда ты живешь в стране и ты являешься вторым сортом, это наше изобретение латвийское, когда есть первый сорт, это этнический латыш, да, и есть второй сорт, это русский, русскоговорящий. Вось бачыш, ёсць гатовая партыя, нават ёсць гатовы палітык, і ён такі не адзін, так? Я прапаную на гэтым не спыняцца, тут ясна, як бы, што ён можа увайсці на вось гэтых, вылецець на гэтых шахедах, грубо кажучы, в Латвію, да? Давай вось пра што. Скептычней паглядзім на гэты сцэнар. Аўтары падаюць лічбу 170 000 дронаў за некалькі месяцаў. Ну гэта каласальная лічба. Па-першае, выглядае нерэалістычна. Расейцы не в стане такую колькасць стварыць да зімы наступнага года. 1,5 гады застаецца. Гэта ўжо твой каментар. Ну гэта ўжо ў іх планах. Што гэта, нагнетанне ці што? Не, вось якраз такі лічба дронаў мне падаецца даволі рэалістычнай, паколькі гэта ў іхных планах. Яны плануюць такім чынам нарошчваць прадукцыю гэтых шахедаў. Яны рэальна масавана ідуць у гэтую прадукцыю дронаў, плюс зноў жа мы зараз не ведаем, колькі ў іх складыруецца. Мы ведаем толькі тое, што яны выкарыстоўваюць па тэрыторыі Украіны, але зараз удары не такія масаваныя. Ну вот
от сёння амаль 700 дронаў было. Так, і вось гэта як бы Один день. гэта паказвае іх прадукцыйныя магчымасці. Але увогуле такія масаваныя удары па 700 дронаў в дзень зараз не такія частыя. І таму складваецца ўражанне, што яны павялічваюць прадукцыю, таму што бачна, яны моцна ў гэта ідуць. Яны павялічваюць прадукцыю, але яны штосьці дзесьці складыруюць. То бок яны таксама рыхтуюцца. У іх мусіць быць нейкі запас. Яны падобна разумеюць, што як запас артылерыйскага ўзбраення у вайне супраць Украіны дазволіў ім прасоўвацца наперад і дагэтуль дазваляе прасоўвацца наперад, то падобна яны такім жа чынам ідуць і ў кірунку назапашвання Дмітрий, у дронаў. нас застаецца каля 1 хвіліны. Давай падсумуем. Так? Ну, явна гэты сцэнарый крыху перабольшаны. Гэта не прагноз таго, што можа, як бы таго, што дакладна здарыцца, але такі сабе вось чорны сцэнар, які як бы адзін з найгоршых сцэнарыяў, які можа быць, робіцца ён дзеля таго, каб абудзіць палітыкаў, і яны пераглядзелі планы на фінансаванне абароны. Да? Пад канец, давай яшчэ раз пра Беларусь пару словаў скажам. Так? Ці вось гэта сведчыць, вось гэты сцэнар, што Беларусь уже цалкам пахавалі як суверэнную дзяржаву? Ці все-таки не? Твоя ацэнка. І ввогуле, ці гэта слушна? Думаю, што зноў жа зараз мы знаходзімся в гібрыдным фармаце, так бы мовіць. І гэта проста прызнак гібрыднай акупацыі Беларусі. Фармальна яна незалежная, в рэальнасці расейцы кантралююць усе патрэбныя ім галіны жыцця. І таму тут вот такая сітуацыя. Зноў жа, хто можа гэта змяніць? Змяніць гэта можа беларускае грамадства, якое можа паўстаць, якое можа супрацьдзейнічаць расійскім актыўнасцям на тэрыторыі Беларусі, і відавочна, што гэта будзе адбывацца. Так, зразумела, таму што беларусы, в адрозненне ад расейцаў, супраць агрэсіі з выкарыстаннем Беларусі. Дмітрий, дзякую табе за твой каментар.